Сабаленку зноў прыціснулі да стенкі за падтрымку Лукашэнкі. Новы чыноўнік у АБФФ усё яшчэ не футбаліст, але ўжо і не ваенны. А прагноз Богдановича на адлігу у ІХФ у бок Беларусі не апраўдаўся. Гэта ютуб-канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, всім вітанкі і мы ўжо пагналі. Ну і адразу давайте ў лігу чэмпіёнаў. І што там у беларусаў у гэтым турніры? Кайрат Валерыя Грамыкі і Александра Мартыновича прайграў чарговы матч. На гэты раз другі. 1-4. Абодва беларусы былі ў складзе, правялі цэлы матч. Адзіны гол алмацінцаў ужо ў даданы час забіў Садыбекаў. Вось так ён адсвяткаваў гэты мяч. Што падаецца крыху дзіўнаватым увогуле святкаваць галы пры такім ліку. З іншага боку, гэты гол гістарычны. Гэта першы ў гісторыі клуба гол у асноўным раўндзе лігі чэмпіёнаў на хатняй арэне. Тым не менш, Кайрат пасля гэтай паразкі страціў апошнія шансы на выхад у плэй-офф. Дарэчы, каб дапамагчы камандзе дайграць гульні лігі чэмпіёнаў, Валер Грамыка падоўжыў кантракт яшчэ на 1 месяц. Можа, памятаеце, пагадненне паміж беларусам і Кайратам скончылася ў мінулым годзе, але Грамыка вырашыў пакуль застацца яшчэ ў камандзе. У лепшага гульца Беларусі, які хутка стане вольным агентам, ёсць прапановы з Турцыі, пісалі нават пра зацікаўленасць каманды з Карэі. Але, як пішуць, Кайрат і сам зацікаўлены, каб паўабаронец яшчэ застаўся у Алматы. Канешне, з пункту гледжання моцнасці самой лігі Турцыя выглядае значна цікавей, але Кайрат можа прапанаваць гульню ў лізе чэмпіёнаў. І ў наступным годзе каманда стала чэмпіёнам Казахстана, можа і наступным летам таксама кваліфікуецца ў асноўны раунд турніра. Таму Валеру прыйдзецца рабіць даволі цяжкі выбар, хаця можа ён яго ўжо зрабіў, проста мы тут пакуль не ведаем. Добра, далей. З'явілася інфармацыя яшчэ аб адным матчы зборнай Беларусі па футболе. Каманда Віктара Ганчарэнкі згуляе на выездзе супраць Арменіі. Гэта адбудзецца 29 сакавіка, 26-го беларуская каманда згуляе з Кіпром. Пакуль тут няма чаго дадаць, пра Ганчарэнку ўжо шмат казалі, паглядзім пасля гэтых матчаў, як будзе мяняцца настрой заўзятараў. І вось пакуль зборная Беларусі абрастае спарынгамі, АБФФ абрастае новымі працаўнікамі. 37-гадовы функцыянер Уладзімір Вярцелка прызначаны новым генеральным сакратаром АБФФ. Ён быў гульцом зборнай Беларусі па валейболе, а з 22-го года займаў пасаду дырэктара валейбольнага клуба Барысаў Бдувк. Ось такія кадры. Што можна пра яго сказаць? Рост амаль 2 метры, быў дастаткова паспяховым валейбалістам. Пасля сканчэння кар'еры адразу стаў дырэктарам клуба. І для прафайла функцыянера дададзім яшчэ одну дэталь, на якую звярнуў увагу ресурс Белфутбол. Хорошо знаком новый генсек АБФФ и со своим теперешним начальником. Работа Вертелка у руля Борисов Бгувк пришлась как раз на времена, когда Евгений Булойчик был руководителем отдела спорта Минского облисполкома. Теперь этот тандем воссоединяется и в АБФФ. Ну, то бок Булойчик намагается комплектовать свою команду своими людьми. Не надо разбираюсь ва ўсіх гэтых номенклатурных справах. Не ведаю, які ўплыў увогуле мае генсек федерации. Тому давайте доверимся людям у комментарах. Не военный, и то спасибо. И бывший спортсмен, уже тепло. И там мяч. Разницы не вижу. Дарэчы, там же быў і адказ на пытанне, куды схаваліся ўсе футболисты, и чаму яны не лезуць у сучасную АБФФ. Они просто знают, что Динамо Минска и Минспорта под себя весь футбол подмяли. Вот и не лезут, зная, что нет смысла что-то пытаться делать и менять в системе главного спортсмена страны. Короче, даволі стрыманая реакция, все приходят до высновы, что могло быть и горш. Это кто? Вообще должность такая, что особенно ни вреда, ни пользы не принесет футболу. Канцелярская. Ну хотя бы из спорта, и на этом спасибо. Может, через лет НЦАТь назначат футболиста? Просто адчуйте, які низкий порог увахода у АБФФ по меркаваннях людей. Просто хотя бы не военный, хотя бы со спорта, ужо мусіць быць кампетэнтны. І на гэтым дзякуй. Але сапраўды варта і азначыць, што футбольных людзей асабліва да федэрацыі не дапускаюць. То бок, калі бегла зірнуць на лідаршып федэрацыі, атрымліваецца наступная карціна. Булойчык, клерк Міністэрства спорта, Васілевіч, окей, футбольны функцыянер, хаця б працаваў у сферы. Базанаў, военны, Ботнікаў, ахоўнік, Вярцелка, валейбаліст. І сапраўды ў гэтым спісе валейбаліст не надта мазоліць вока. Ну и по Олимпиаде. Уже нібыта зацверджаны склад беларускіх нейтральных атлетаў. Іх у Мілан паедзе 7 чалавек. І адзначу, дарэчы, што ў гэтым спісе толькі жанчыны. Можа праз тое, што год беларускай жанчыны абвесцілі, можа праз тое, што жанчыны лепей сябе паказваюць. Але вось, ну так. Дарэчы, ІХФ пакінула ўсілі адхілення зборных Беларусі і Расіі ад міжнародных турніраў. Узгадаў тут нешта, як крыху раней старшыня федэрацыі хакея Александр Богданович даваў інсайт, што ў студзені ІХФ можа аднавіць зборную Беларусі
на міжнародных спаборніцтвах. Гэта было сказано ў кантэксце таго, што МАК скасаваў міжнародны бан для беларусаў у юнацкіх спаборніцтваў. Падавалася, вось яна адліга ў спорце, але як мы бачым, не ўсё так проста. Дарэчы, пра Алімпіяду. На трыбуна Бай ёсць тэкст, ці варта чакаць медалёў на гэтых гульнях ад беларускіх нейтральных атлетаў. Калі цікавіцеся тэмай, пачытайце, спасылка будзе ў апісанні. Ну і яшчэ адзін штрых. Як Латвія рыхтуецца да алімпійскіх гульняў. ТБ Латвіі плануе ставіць рэкламу падчас выступу расіян на Алімпіядзе. Як вам такое рашэнне? Такая практыка з'явілася яшчэ падчас чэмпіянату Еўропы па санным спорце. Спачатку тэлевізіёншчыкі хацелі цалкам адмяніць паказ спаборніцтваў праз удзел там расіян, але вырашылі ўставіць рэкламу падчас іх заездаў. Ну, рашэнне крэатыўнае, як мінімум, не? Ну і Арына Сабаленка, вакол якой зноў скандал. І гэта не нешта новае, працяг старой ужо як свет гісторыі. Так, ну давайте пачнем з таго, што беларуская тэнісістка зараз выступае на Australian Open, мабыць, гэта яе любімы турнір. Сабаленка выйшла ў трэці круг і сёння ўначы гуляе супраць Анастасіі Патапавай. Гэта аўстрыйская тэнісістка, якая да 25-го года выступала за Расію. Так, ну і ў чым там канфлікт з Сабаленкай? Мы ведаем, што стаўленне да яе з боку украінскіх тэнісістак даволі жорсткае. Недавно Арына гуляла супраць Марты Касцюк у фінале Брысбена. Там суперніца не паціснула руку беларускай тэнісістцы, але да гэтага ўжо ўсе нібыта прывыклі. Ну і перад гульнёй украінка казала толькі аб тым, што гульня супраць Сабаленкі гэта крута, яна моцны супернік, першая ракетка і гэтак далей. Падавалася, што пасля таго, як Сабаленка выдавіла з сябе словы аб тым, што яна не падтрымлівае вайну і Лукашэнку, зараз неяк ціск з яе спаў. Усім падалося, што сказана было не надта шчыра, але ну як ёсць сказана. І вось зараз у інтэрв'ю французскаму L'Équipe украінская тэнісістка Александра Алейнікава сказала наступнае. Нехта хоча зрабіць выгляд, што мы ўсе проста тэнісісты, але гэта няправда. Шмат хто падтрымлівае сваіх дыктатараў. Гэта лёгка праверыць. Гэта людзі з грашыма і ўплывам, якія выкарыстоўваюць свой вобраз, каб апраўдаць агрэсію супраць маёй краіны. Напрыклад, пра першую ракетку свету Арыну Сабаленку. Вы ведалі, што ў 2020 годзе яна падпісала ліст падтрымкі Лукашэнку. Падчас пратэстаў у Беларусі, калі людзей збівалі на вуліцах за патрабаванне дэмакратыі, яна заявіла, што Лукашенко яе прэзідэнт. І гэта сапраўды было так. Можна яшчэ прыгадаць, што напрыканцы таго ж 20-го года Сабаленка хадзіла на бал да Лукашэнкі ў гонар Новага года. Сабаленка адказала на такую крытыку наступнымі словамі. Я ўжо шмат пра гэта казала. Я хачу міру, і каб я магла нешта змяніць, я б гэта зрабіла. Акрамя гэтага, мне няма чаго сказаць. Ну, карацей, і вось так па коле. Насамрэч, я ўжо крыху стаміўся ад гэтай тэмы. Бо ў ёй не з'яўляецца нібыта нічога новага. Ці падтрымлівала Сабаленка Лукашэнку раней, у тым ліку ў 20-м годзе, так? Падтрымлівала. Ці робіць яна гэта зараз? Ну, нібыта не. Ці змагла яна адэкватна патлумачыць сваю пазіцыю наконт Лукашэнкі і вайны? На мой погляд, таксама не. Чаму яна не змагла гэтага зрабіць? Ну, гэта ўжо прастора для фантазіі. Ну, то бок, ёсць разныя версіі, там, чаму яна гэта робіць, але менавіта ад Сабаленкі мы гэтага не чуем. Я не ведаю, можа, Сабаленка насамрэч падтрымлівае і Лукашэнку, і вось гэтае так званае СВО, але яна не можа пра гэта адкрыта гаварыць, бо проста страціць свае кантракты. Я не ведаю. Можа быць, ёй проста абыякавыя гэтыя тэмы, там, што там Беларусь, што Украіна, яе гэта проста не цікавіць, можа. Але проста бачна, наколькі для яе гэта тэма балючая. Не ведаю, карацей. Але я дакладна ведаю, што калі б усё было так проста, Сабаленка адной прэс-канферэнцыі магла б сняць з сябе ўсе гэтыя пытанні. Калі гэтага не адбываецца, значыць, не ўсё так проста. Пішыце свае думкі ў каментарах на гэты конт. Ну, а у мяне на гэтым всё. Дзякуй вялікі за увагу. Калі вы можете подписаться на канал, поставить лайк под відэа, будзе просто топ. Ну і давайте чакаць добрых навін разам. Пакуль.